Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кустачова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Пытанне губернатару. Іван Кропко правёў прыём грамадзян і прамую тэлефонную лінію. Ганарымся нашымі. У Гомелі ушанавалі прызёраў 25-х дэфлімпійскіх гульняў у Токіа. Каб зіма была ў радасць. Больш як 30 лядовых каткоў плануецца заліць у рэгіёне. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Калі балкон выступае і дождж бесперапынна залівае кватэру, а даехаць дадому сапраўдны квест. З набалелымі пытаннямі жыхары рэгіёна сёння звярталіся да старшыні аблвыканкама. Іван Кропко правёў прамую лінію і асабісты прыём. Спектр узнятых тэм самы шырокі, ад зямельных спрэчак да лагістыкі. Пра клопаты жыхароў Гомельшчыны Татьяна Пименёнкова. Столбов и фонарей здесь нет. Фонарь присутствует только на автобусной остановке Пионерская и на противоположной стороне. Поворот очень опасный, достаточно скользкое в зимнее время суток и освещения нет. Утром большой наплыв детей. Крык душы маладой маці Святланы. Жанчына нядаўна разам з сям'ёй пераехала ў новабудоўлю ў Чонках і сутыкнулася з праблемай – адсутнасцю вулічнага асвятлення. Гамельчанка звярталася ў мясцовы сельсавет, але сітуацыя не змянілася. Прычым клапоціць яна далёка не толькі Святлану. А таму было вырашана патэлефанаваць на прамую лінію да губернатара. У нас на остановке Октябрьская до остановки следующей, там метров 300-400 до Октябрьской, ни одного фонаря. Вот над остановками фонари есть, а в этот промежуток фонаря ни одного нет. Як азначыў Іван Кропко, у краіне існуюць сацыяльныя стандарты, і дзейнічаць трэба ў адпаведнасці з імі. У ходзе дыялогу маладая маці папрасіла губернатара арганізаваць таксама дадатковы рэйс грамадскага транспарту з савецкага раёна Гомеля, а таксама адрамантаваць у Чонках пешаходныя дарожкі побач з прыпынкамі. Посмотрим, с транспортом посмотрим, а по освещениям тоже проанализируем, что там за ситуация с тротуаром. Понятно, что существуют социальные стандарты, там на каждый фонарь не будет гореть, но подсветка, если есть тротуарная дорожка, есть там движение детей по населенному пункту, мы все это организуем и будем работать. А вось фермер са Століншчыны плануе развіваць сваю гаспадарку на тэрыторыі Жыткавіцкага раёна. Ва ўласнасці мужчыны 15 гектараў, прыярытэт агародніна, гуркі, капуста, буракі. Зараз фермер жадае атрымаць зямлю для саду. Як азначыў Іван Кропко, разабрацца ў гэтым пытанні патрэбна ў снежні, каб мужчына мог спакойна прыступіць да працы. Нам нужны, чтобы шло развитие сада. Сад не потащишь никуда, если он тут заложен. Не засталося па-за ўвагай пытання гарадской інфраструктуры. Забудоўля вуліцы Барыкіна – адна з самых нашумелых навін у абласным цэнтры. Гаспадары ўласнага дома звярнуліся да губернатара з нязгодай са зносам будынка. Як азначыў Іван Кропко, зараз спецыялісты працуюць над дэталёвай планіроўкай. Як будзе гатовы канчатковы варыянт, інфармацыю данясуць да насельніцтва. Татьяна Пименёнкова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Двойное золото, тройное срэбра и 2 бронзовые медали здобыли спортсмены Гомельшчыны на 25-х дэфлімпійскіх гульнях у Токіа. Спаборніцтвы праходзілі з 15 по 26 лістапада. Беларускі бок прадстаўлялі 24 спортсмены, якія удзельнічалі ў індывідуальных спаборніцтвах па лёгкай атлетыцы, плаванні, вольнай і грэка-рымскай барацьбе. Усяго яны заваявалі 12 медалёў. Заслужаныя лаўры пераможцаў чакалі і на радзіме. Старшыня аблвыканкама Іван Кропко асабіста павіншаваў і ўручыў грашовыя сертыфікаты спартсменам абласнога цэнтра алімпійскага рэзерву па паралімпійскіх і дэфлімпійскіх відах спорту. Адразу 2 залатыя медалі прывезла заслужаны майстар спорту Оксана Петрушенко. Дзяўчына лідзіравала ў плаванні брасам на дыстанцыі 100 и 200 метров. У меня была цель хорошо выступить и показать хороший результат. И в итоге я выступила, показала лучший результат, и мы поехали. Очень тепло встретили нас в аэропорту. Хорошее поздравление мы получили. С 1994 года занимаюсь спортом. Благодаря тренеру меня учитель привел в бассейн, и я уже занимаюсь больше 20 лет плаванием. Высокие вынікі ў плаванні таксама у Марыі Рудзько, Анастасія Філіпчык, лёгкаатлеты Ганна Суравец, Александр Майстренко, Роман Гралько з Японіі прывезлі дэфлімпійскае серабро. За трайны скачок у вышыню у Романа яшчэ і бронза.
Слабые телом, але моцныя духом. Ва ўсім свеце сёння адзначаюць Дзень інвалідаў. Абвешчаны ён быў у 1992 годзе Генасамблеі ААН. Яго мэта – рэалізацыя правоў людзей з інваліднасцю ва ўсіх сферах грамадскага жыцця. На Гомельшчыне зараз пражывае больш як 91 тысяча чалавек з абмежаванымі магчымасцямі. У працяг тэмы матэрыял Ірыны Драбышэўскай. Все получится, главное верить. Гэтую фразу ён казаў сабе, зараз і іншым. Дыягназ паліэміеліт літаральна збіў яго з ног. Станіслаў рухаецца ў інвалідным крэсле з дзяцінства. Жартуе, у нагах праўды няма, але ведае, што ёсць яна ў сэрцы, а яшчэ ў розуме. Гэтаму яго навучыў Алексей Талай, вядомы матыватар, бізнесмен і паралімпіец. Хороший пример для наших ребят. Я всегда говорю, посмотрите на Алексея. Вот. Чего он добился? У него ни рук, ни ног нету, а голова работает. Это самое главное. Станіслаў зараз таксама дапамагае і матывуе такіх жа людзей, як і ён сам. Навучыўся вадзіць машыну, у раённым цэнтры сацабслугоўвання кіруе камп'ютарным гуртком. В 2008 году мне звонят с социального центра. Говорят, приедьте к нам в гости, посмотрите наш центр. Я приехал туда, встретил дружный, радужный такой коллектив, там много ребят таких, как я. Знаете, я думал, уже в жизни моей каких-то просветов и не будет. И работники там действительно внушили мне веру в себя, я поверил, действительно, что жизнь можно изменить. Але зараз не да працы. Сёння свята для самых моцных духам людзей. Бо тое, што для звычайных людзей лёгка, для людзей з інваліднасцю даецца толькі праз вялікую сілу і цярпенне. Менавіта такім людзям Станіслаў прысвяціў блог. Давай с тобой полетаем еще. 5гадовы Дзіма хадзіць таксама не можа. Вось вучыцца лётаць. Яшчэ нядаўна хлопчык і сядзець нават не мог. У цяжкім стане яго забралі ў нядбайных бацькоў. Зараз ён у надзейных руках і добрым месцем. Гэта гомельскі сацыяльны пансіянат «Шчаслівыя усмешкі». Самая маладая і унікальная установа ў Беларусі для дзяцей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Жыве тут каля 150 чалавек. Это дети, которые воспитываются в семье и приходят к нам на дневное обучение. Мы сейчас находимся в одном из классов, присутствуем на уроке сенсомоторного обучения. Мы видим сейчас уникальный аппарат тренажер Гросса, на котором дети, которые самостоятельно не передвигаются, обучаются ходьбе, вертикализируются. Безусловно, это очень длительная реабилитация, это годы работы с этими детьми. Гомельскія рэабілітолагі выкарыстоўваюць сусветныя практыкі і ультрасучасныя распрацоўкі. Интерактивное устройство, умное зеркало. Корректирует различные способности, а также и развивает мелкую моторику. Вот мы сейчас работаем над тренировкой силы выдоха. Молодец! Самое основное, о чем мы всегда думаем, это стать для семьи, которая воспитывает ребенка с инвалидностью, теми помощниками, чтобы эта семья себя чувствовала обычной семьей, чтобы она к нам приводила детей, мама и папа трудоустраивались, а мы уже занимаемся их ребенком. Все услуги, которые мы оказываем, это абсолютно бесплатная услуга. И мы всегда еще думали о том, как мы можем детей и этих людей с инвалидностью представить этому обществу. Решили, что только через творчество. И поэтому у нас создан инклюзивный театр в нашем учреждении. Чатырохузроўневая рэабілітацыя разлічана на дзяцей і дарослых. Тут праводзяць псіхакарэкцыю, навучанне бытавой самастойнасці, прафарыентацыю і працатэрапію. Вынікі мясцовай вытворчасці не саступяць і рыначным узорам. На Гомельшчыне між тым пражывае больш як 91 тысяча чалавек з абмежаванымі магчымасцямі. Прычым звыш 12 тысяч з іх уцягнуты ў працоўную дзейнасць. Менавіта яны, такія моцныя духам людзі, даказваюць усім, што і немагчымае магчыма. Ірына Драбышэўская, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Хваробы не перашкода для актыўных і таленавітых. Самых паспяховых людзей з інваліднасцю сёння ўзнагародзілі ў Гомельскім абласным цэнтры інклюзіўнай культуры. Лепшых адзначылі ў 15 намінацыях. Конкурс сярод людзей з абмежаванымі магчымасцямі праводзіцца ўжо 4-й год запар. Узнагароды атрымалі людзі з рознымі групамі інваліднасці. Кожны паспяховы ў сваёй справе. У спорце, грамадскай дзейнасці, культуры. Атрымліваць званні і ўзнагароды прыемна ўсім. Але для пераможцаў конкурсу яшчэ больш важнае значэнне мае той факт, што яны здолелі пераадолець сабе. Нягледзячы на абмежаванні, яны дасягаюць вышынь і ўпэўнена ідуць па жыцці. Я участвую в номинации «Призвание длиною в жизнь». Отличился, наверное, я с самого детства занимаюсь музыкой. Я пишу аранжировки самостоятельно, песни у меня уже больше 16 своих авторских песен.
и более 40 аранжировочных работ. И, наверное, заслужил. Конечно, я очень рада, очень взволнована. Это очень для меня приятно, что меня наградили. Наверное, скорее всего, за стремление к труду, к адаптации вообще в отрасли данной. То есть и желание, стремление помочь таким же, потому что я сама имею инвалидность, и то есть я хочу помочь тоже людям таким же, как и я. У Гомельскай вобласці робіцца многае па стварэнні сацыяльных умоў для паўнавартаснай інтэграцыі інвалідаў у грамадства. І гэта дае свае станоўчыя вынікі. Дабрачынныя акцыі да Дня юрыста пройдуць у Беларусі 5 снежня. Да іх далучацца ўсе натарыяльныя канторы і бюро краіны. На працягу працоўнага дня грамадзяне змогуць звярнуцца з пытаннямі, якія ўваходзяць у кампетэнцыю нотариуса. Гэта ў прыватнасці афармлення спадчынных правоў, даверанасцей, завяшчанняў і шлюбных дагавораў. У гэты ж дзень бясплатна кансультаваць малазабяспечаных грамадзян будуць ва ўсіх тэрытарыяльных калегіях адвакатаў. Прававая дапамога будзе аказана па пытаннях, якія не звязаны з прадпрымальніцкай дзейнасцю і не патрабуюць азнаямлення з дакументамі. Ці можна аднесці кіберспорт да перспектыўных напрамкаў вольнага часу моладзі? Абноўлены састаў маладзёжнага савета пры Гомельскім абласным савеце дэпутатаў прыступіў да фарміравання стратэгіі развіцця маладзёжнага руху ў рэгіёне. На парадку дня падвядзення вынікаў працы і фарміравання планаў на будучыню. Адной з ключавых тэм пасяджэння стала ратацыя членаў савета. 10 маладых актывістаў завяршылі сваю працу, перадаўшы эстафету новым асобам. Зараз маладзёжны савет налічвае 59 чалавек. За 2025 год реализовано очень много мероприятий, которые освещались в Инстаграме неоднократно. Это новый Инстаграм мы запустили с 2024 года. Много рилсов мы пытаемся показывать и реализовывали свои проекты, такие как «Зарублено в Беларуси», ведь белорусское значит качественное. И также мы запустили проект у себя в Инстаграме «Маршрутная карта Гомельщины», где рассказывается о наших достопримечательностях. Выбор месца для правядзення дыялогавай пляцоўкі нестандартны. Кіберспартыўны цэнтр. Тут асноўным пытаннем стала арганізацыя вольнага часу моладзі. Удзельнікі абменьваліся думкамі аб тым, як зрабіць яго больш цікавым, карысным і адпавядаючым сучасным запытам. Я уверен, что это направление требует серьезного внимания со стороны ведомств, государства. И вместе мы должны выработать рабочую формулу по взаимодействию. Это очень перспективная, инновационная сфера. Абмеркаванне планаў на будучы год і новых праектаў з улікам сучасных тэндэнцый і інтарэсаў моладзі показала гатоўнасць савета да эфектыўнай працы. Новыя ідэі закліканы зрабіць жыццё моладзі Гомельшчыны яшчэ больш яркім і насычаным. Каб зіма была ў радасць, больш як 30 лядовых каткоў плануецца заліць у рэгіёне пры ўстанаўленні марознага надвор'я. Як чакаецца, яны з'явяцца ва ўсіх раёнах. Зараз у Гомелі функцыянуе адна пляцоўка са штучным лёдам па вуліцы Галавацкага, 2. Яна сустракае наведвальнікаў штодзень з 10 да 22 гадзін. Як адзначылі ва ўправленні спорту і турызму аблвыканкама, пры спрыяльных умовах у рэгіёне таксама плануецца ўсталяваць больш за 40 хакейных каробак і столькі ж лыжных трас з пунктамі пракату інвентара. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кусташова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Сотрудники наркоконтроля Гомельщины при поддержке бойцов ОМОНа задержали жителя Мозыря. Фигурант являлся оптовым курьером интернет-наркошопа. Он забирал в соседней стране особо опасное психотропное вещество и ввозил в Беларусь для дальнейшей реализации. В тайниках и автомобиле задержанного обнаружено изъято более 2 килограммов товара. Возбуждено уголовное дело. Нарушителю грозит до 20 лет лишения свободы. Гомельская фирма допустила водителя к международным перевозкам пассажиров, хотя тот не имел соответствующего свидетельства. Мужчина совершил рейс из Беларуси в Грузию. В судебном заседании директор предприятия нарушение подтвердил. Пояснил, что после выявленного несоблюдения водителя в срочном порядке отправили на обучение, и он получил соответствующее свидетельство. Суд учел смягчающие обстоятельства дела и назначил фирме штраф в размере 10 базовых величин.
Житель Калинковического района жестоко убил кошку сожительницы. Мужчина, находясь в состоянии алкогольного опьянения, схватил животное за хвост и вынес из дома на улицу. Там в присутствии свидетелей ударил кошку головой об асфальт, а затем о столб линии электропередач. После чего пенсионер выбросил ее в мусорный контейнер. Суд признал мужчину виновным в жестоком обращении с животным и приговорил к 3 месяцам ареста. В Ветке огонь унес жизнь пенсионера. Возгорание жилого дома зарегистрировано по улице Скоробогатова. Прибывшие спасатели под элементами обрушившихся строительных конструкций на полу в горящей нежилой комнате обнаружили погибшего собственника дома. В результате возгорания уничтожена кровля, имущество внутри дома. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Установите во всех жилых комнатах автономный пожарный извещатель. Это чрезвычайно важный прибор своевременно оповестит о пожаре на его ранней стадии и даст шанс на спасение. В случае пожара звоните по телефону 112. В Жлобинском районе при сжигании мусора пострадал мужчина. Инцидент произошел на территории частного подворья в городском поселке Стрешин. Сельчанин использовал легко воспламеняющуюся жидкость. В результате произошла вспышка, и мужчина получил ожоги. Пострадавший госпитализирован. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Ирина Гладченко, благодарю за внимание. Иван Биончик признан лучшим тренером сезона. Накануне в Минске прошла церемония «Золотой мяч-2025». Главком Мозырской «Славии» привел свою команду к бронзовым наградам чемпионата. К слову, в топ-3 клуб попал впервые за 25 лет. Тем временем несколько игроков из клубов Гомельской области попали в символические сборные. В категории А сразу 3 представителя «Славии» – защитники Алексей Иванов и Антон Лукашов, а также нападающий Андрей Соловей, который, к слову, всего на 1 забитый мяч отстал от лучшего снайпера первенства Александра Шестюка из Ислачи. В сборную «Б» попали полузащитник мозырской команды Владислав Полос и его коллега по амплуа из Гомеля Раймонд Адеола. В Минске прошел первый драфт матча звезд экстралиги. 4 тренера выбирали по 9 игроков, 8 полевых и 1 вратарь в своей команды. В окончательный состав участников матча звезд вошли 36 хоккеистов, которые представят 14 клубов чемпионата. В команду Бодникова вошли представители Гомеля Насер Субхи и Олег Кочеловский. Их одноклубник Иван Секерин усилил коллектив Усенко, а команду Кравченко будут представлять 2 игрока жлобинского «Металлурга» Михаил Стефанович и Илья Шуринов. В столице Кении Найроби стартовал чемпионат мира по тэквондо среди спортсменов не старше 21 года с участием белорусских атлетов. В состав нашей команды на молодежный планетарный форум вошли 12 спортсменов, 7 парней и 5 девушек. В стартовый соревновательный день свои поединки на турнире провели 3 белорусов. Виктор Черняк и Алексей Торчило остановились на стадии 1/8 финала, а Варвара Плохих завершила выступление в первом раунде.